У Рэчыцы праходзіць міжнародны фестываль баяністаў-акардэяністаў «Акапрэміум 2018». Нягледзячы на тое, што па ліку гэта толькі другі форум, ён ужо набыў вядомасць сярод музыкантаў. Як здзівіць журы і атрымаць запаветны дыплом, даведаўся Олег Сінцероў. Цэнтрам культурнага жыцця Гомельскай вобласці на 4 дні стала Рэчыцкая дзіцячая школа мастацтваў. Менавіта тут праходзіць міжнародны фестываль акардэяністаў. Аб яго ўзроўні можна меркаваць ужо нават па тым факце, што прайсці першы адбор тур не здолелі вопытныя музыканты з такіх краін, як Германія, Францыя і Кітай. Прыхільнікі акардэёну перакананы, гэта самы лепшы ў свеце музычны інструмент і гатовыя даказваць гэта на практыцы. У сялякім разе гэта тычыцца ўдзельнікаў фестывалю «Акапрэміум 2018». Прадэманстраваць сваё майстэрства ў Рэчыцу прыехалі каля 200 артыстаў з 6 краін свету. У міжнароднага конкурса «Акапрэміум» два афіцыйныя арганізатары – аддзел ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі Рэчыцкага райвыканкама і вядомы на Гомельшчыне баяніст Трафім Антіпаў. Менавіта яму належыць ідэя правядзення такога форуму. Першы конкурс правялі летась, тады ж канчаткова ўдакладнілі і фармат мерапрыемства. Падразумяваецца салісты баян-акардэён в разных возрастных категориях, как правило, это начиная с 9 лет. У меня то же самое, только у меня первая возрастная группа до 7, а последняя от 19 лет и старше. То есть это профессиональные музыканты. Организаторы перекананы, «Акапрэміум» будет цікавым не только для профессионалов. У Рэчыцы не так часто на одной пляцовце собираются лепшие представники разных выканавчых школ. А прича того тут можно убачить и почуть вельми редкие музычные инструменты. Тембровый баян, по великим рахунку, это аккордеон и невеликий орган у одном футляры. Таких у свете всего несколько экземпляров. Состав журы на міжнародным конкурсе таксама міжнародны, прычым усе без выключэння прафесійныя акардэяністы. З гэтай нагоды ў праграме нават прадугледзелі іх сумеснае выступленне, своеасаблівы майстар-клас. Кажуць, што падчас ацэнкі конкурсантаў будзе ўлічвацца ўсё, ад прафесійнага майстэрства да здольнасці сыграць ад сэрца. Самае главнае, наверное, это ребёнка раскрепастіць, вот раскрепастіць в смысле эмацыянальным і вот адклікаясь на музыку. Это самае важнае, чтобы он не играл, как его научили, а чтобы он сам чувствовал музыкальную матерію, он сам должен чувствовать фразу. Для Рэчыцы міжнародны фестываль «Акапрэміум» – першы музычны форум такога масштаба. Пакуль казаць аб тым, што ён стане яшчэ адным брэндам горада рана, але перадумовы для гэтага ёсць. Тым больш, што самі музыканты за. У акардэёна кажуць вялікі патэнцыял, які да канца яшчэ не вычарпаны, а таму такія сустрэчы вельмі неабходныя. Это універсальны інструмент, который может любую музыку вообще, начиная от самой там классической, старинной, современной рок играть можно, народную музыку, все можно играть, и он молодой, сравнительно профессиональное обучение довольно молодое. И поэтому мы еще многого еще не сделали, то, что можно сделать. Олег Сінцероў, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель» з Рэчыцы.